Вобразы мілыя роднага краю, смутак і радасць мая. Што маё сэрца да вас парывае, чым так прыкованы я? К вам, мае ўзгорачкі роднага поля, рэчкі, курганы, лясы, поўныя смутку і жальбы нядолі, поўныя сумнай красы. Так пісаў у пачатку 20 стагоддзя народны паэт Беларусі Якуб Колас. Напэўна, каб пісаў сёння, то родныя вобразы, поўныя сумнай красы, успрымаліся б інакш, як скарга прыроды на тое, што чалавек дрэнна ставіцца да яе багаццяў. Яшчэ тысячагоддзі таму людзі адкрылі ў навакольнай прыродзе паэзію, а Якуб Колас стаў адкрывальнікам прыгожага і цудоўнага ў беларускай прыродзе. Вельмі вобразна перадаваў яе прыгажосць, сузіраў, адкрываў ёй красу і гармонію. І вельмі шанаваў родную прыроду. Нават у Мінску на коласаўскім панадворку кожная расліна мела сэнс, ад блакітнавокіх незабудак да стромкіх сосен. У летні дзень пасля абеду паэт любіў адпачыць на свежаскошаным сене, пасядзець з сябрамі ў двары дома пад соснамі. І хоць сосен было няшмат, яны нагадвалі мілыя з часоў дзяцінства лясы стаўбцоўшчыны. Любыя сэрцу маляўнічыя мясціны ў Пухавіцкім раёне, дзе Колас часта праводзіў летні адпачынак да вайны. Ва ўспамінах сучаснікаў Якуб Колас заўсёды выглядае руплівым і дбайным гаспадаром, заўзятым грыбніком і рыбаловам. Малодшы сын Міхась Канстанцінавіч у сваёй кнізе «Пад бацькоўскім дахам» піша: заядлы грыбнік, бацька беражна адносіўся да лесу. Калі здаралася там перакусваць, то ніводны след не павінен быў застацца на віду. Усё прыбіралі, хавалі ў ямку ці пад мох. Грыбы ж абавязкова зразалі вострым ножом. Карэньчык, каб не парушаць грыбніцу, заставаўся ў зямлі. Чарвівыя старыя баравікі ён звычайна нашпільваў на галінкі дрэў. Хай рассейваюцца споры, засяваецца лес грыбніцы. У рабочым кабінеце паэта ёсць барометр. Якуб Колас вельмі непакоіўся, калі ўлетку не было дажджу. Па колеры неба ў час захаду сонца, па руху і форме аблачынак, па шолаху лісця ў лесе, па паводзінах жывёлы, якая вечарам ідзе з поля, па птушыным гомане, па асаблівасцях азёрнай хвалі, па ўсіх гэтых шматлікіх, незаўважных для звычайнага вока народных прыкметах Колас мог вызначыць, якое будзе надвор'е. Ён любіў упрыгожваць зямлю. Кожны з нас выбірае свой шлях у жыцці. Давайце ж будзем цаніць родную прыроду, экалогію краіны. Як любіў і шанаваў нашу прыроду дзядзька Якуб, і тады мы захаваем усю тую прыгажосць, якую ён апяваў у сваіх творах.